Штогод путёвку «Дарослае жыццё» ў антопольскай дапаможнай школе-інтэрнаце атрымліваюць больш за 20 хлопчыкаў і дзяўчынак. Дапамагаюць ім сацыялізавацца ў жыцці вопытныя настаўнікі і выхавацелі. Не скрываюць. Бывае парой і вельмі складана, але задача педагога – даць неабходныя веды, дапамагчы уладкавацца ў жыцці, сфарміраваць разам з бацькамі, роднымі і блізкімі грамадзяніна з пэўнымі жыццёвымі прыярытэтамі. На сегодняшний день это дети с особенностями психофизического развития, или сейчас, как называются, интеллектуальной недостаточностью. Их у нас на сегодняшний день 104 ребенка. Есть дети и второго отделения, это трудные дети с множественными нарушениями. И дети в основном дети первого отделения. Выхоўваюцца ў дапаможнай школе і поўныя дзеці-сіраты. На сёння гэта 34 чалавекі. Каб поспеху навучання дзяцей і іх больш грунтоўнай сацыялізацыі адпавядаў патрабаванням сённяшняга дня, тут пастаянна шукаюць новыя метады. Нядаўна ў школе з'явілася міні-кватэра, дзе ўсё па-сапраўднаму: зала, спальны пакой, кухня. Тут выпускнікі вучацца жыць самастойна і весці хатнюю гаспадарку. Они здесь полностью планируют свой день. Так вот, убирают, полдник сделают, потому что на уроках СБО этому учат. Ну, а там уже в этом блоке они самостоятельно убирают, в кухне готовят. А на свяце з нагоды заканчэння вучэбнага года і атрымання выпускнікамі пасведчанняў аб спецыяльнай сярэдняй адукацыі ўсё было, як і ў любой агульнаадукацыйнай школе. Дзяўчаты ў шыкоўных уборах, хлопцы ў строгіх касцюмах. І слёзы радасці ад заканчэння школы і ў той жа час развітання. Было і шмат гасцей. Сярод іх давнія добрыя сябры школы, управленне следчага камітэта Беларусі па Брэсцкай области. Дарить добро деткам – это великое счастье. Когда приезжаешь сюда, детки улыбаются, они нас ждут. Это такая радость на душе. Мы всегда привозим то, что нам заказывают: и краски, и доски, и мы фотоаппарат, по-моему, привезли, и видеокамеру мы подарили. То есть то, что им необходимо, и коврики, то, что детям необходимо, то, что они могут сами купить, мы пытаемся за счет офицерского собрания как-то им помочь. Нам застаецца пажадаць добрага шляху выпускнікам школы. Юрый Печур, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».